Усім прывітанне ў чарговы раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І зараз мы працягнем наш інфармацыйны дзень абмеркавання актуальных праблемаў і падзеяў з прадстаўніком Светланы Тихановскай у справах парламенцкай супрацы і канстытуцыйнай рэформы Анатолем Лябедзькам. Добрый дзень, спадар Анатолий. День добрый. Дякую, што далучыліся да нашага эфіра. Ну і безумоўна, паколькі вы у тым ліку і прадстаўнік па канстытуцыйнай рэформе, то безумоўна зразумела, што будзем найбольш актуальную падзею абмяркоўваць. Гэта прапанаваныя беларускім рэжымам змены ў канстытуцыю. Дарэчы, спадар Анатолий, я учора прачытаў допіс у Фейсбуку Егора Лебедка, які даволі скептычна паставіўся да рэфлексіі журналістаў і экспертаў. Вось зараз адразу па гарачых слядах аналізаваць гэты закон, гэтыя змены. Як вы думаеце, трэба зараз па-хуткаму вось узяць і выказаць сваё меркаванне, ці ўзяць час там на нейкую паузу, роздумы, рэфлексіі? Ну, ці з паузай, ці без яе трэба заўважыць, што цікавасць да праекта, які падрыхтаваны беларускім рэжымам, я яго называю так лукавая канстытуцыя, у грамадстве невысокі. І я не бачу нейкіх рычагоў, інструментаў, каб яго падвысіць. Таму давайте так шчыра скажам, што ні учора, ні сёння у курылках аўтамабільнага ці трактарнага завода гэта не абмяркоўваюць. Не гавораць пра гэты праект канстытуцыі там на кухні, калі сабраліся ўвечары дома там чальцы сям'і. Гэта цікавіць экспертную супольнасць, палітычна актыўных грамадзянаў, журналістаў. Ну вось і ўсё відаць кола. Ну натуральна яшчэ, канешне ж, беларускую прапаганду і тыя, хто атрымоўваецца грошы за тое, каб прасоўваць гэты праект. Ну такія рэаліі. Просто у людзей склаліся такія не вельмі добрыя стасункі з канстытуцыяй. Канстытуцыя абсалютна ніяк не ўплывала на жыццё людзей. І у сярэдзіне 90-х, і тым больш вось зараз. А апошнія 1,5 гадзіны яно навогул выключана з правовага абарота. Яна як бы ёсць на паперы, але яе няма у рэальнасці, у дзеянні. Таму вось такая сітуацыя на сённяшні дзень. Это, канешне, выклік у першую чаргу для беларускіх уладаў, а не для нас з вами. Мы-то можам абмяркоўваць, можам не абмяркоўваць. Глядзіце, якая супярэчнасць адразу так вымалёўваецца. Вы кажаце, што ніякай цікавасці у беларускім грамадстве да гэтай новай канстытуцыі няма, ну апроч як у экспертаў, журналістаў, палітолагаў і гэтак далей. Вось буквально днямі выступала з гэтай нагоды прэс-сакратарка Лукашэнкі Эйсмонт, якая казала, што паводле грунтоўнага сацыялагічнага апытання праведзенага там і гэтак далей, 82% ці болей нават беларусаў ждуць, не дачакаюцца ніяк вот і магчымасці абмеркаваць, паўдзельнічаць і новай канстытуцыі. Хто ў рот, как говорится? Ўсё ж таки, вы зараз не ў Беларусі, можа вы не адчуваеце, уже згубілі сувязь з беларускай рэчаіснасцю? Ну, ведаеце, я для таго, каб агучваць нават гэтую інфармацыю, выбраў бы зусім іншага спікера. Таму што калі гэта гаворыць чалавек, ну, які, мякка кажучы, у нармальнай сітуацыі быў бы фігурантам некалькіх крымінальных справаў і які хлусіў на усю краіну і пасля гэта рабіць нейкія заявы, ведаеце, ну тут такі моцны дысананс. Таму тут бракуе альбо вельмі кароткая лаўка спікераў у Александра Лукашэнкі, альбо што ёсць, то ёсць. Таму Наталья Эйсмонт можа гаварыць усё, што заўгодна. Гэта яе права. З лічбамі мы ведаем, і з іх матэматыкай яна ў іх заўсёды была
асаблівае, так што гаварыць яны могуць усё што заўгодна, але гэта праяўляецца не праз словы там і Эйсмонт, там Качанова і Лукашэнкі, а праз пэўныя дзеянні. Не было заўважана ў сацыяльных сетках нейкіх такіх моцных трендаў, чаканняў абмеркавання гэтай самай канстытуцыі. Так што тут словы Эйсмонт разыходзяцца з тым, што мы бачым у рэальнасці, у жыцці. Мы жывём усё ж такі там не 30 гадоў назад. Сёння сацыяльныя сеткі, інтэрнэт гэта ў пэўнай ступені люстэрка грамадства, і яно дакладна пазначае, куды ідуць тренды, што людзей цікавіць, пад чым яны лайкаюць, пад што яны падпісваюцца. Так што тут якраз словы Эйсмонт можна дастаткова лёгка праверыць. Наш глядач под нікам Дазис выказывая свое меркаванне с гэтай нагоды, я на мове оригинала. Нет смысла обсуждать проект нового варианта. Никто и не будет обсуждать. В трудовых коллективах дружно поддержат, почти как в Северной Корее. Ну вось сапраўды так яно і будзе, ці ўсё ж таки зараз же ж нам кажуць про тое, что выклалі гэты проект зменаў у Канстытуцыю для усенароднага абмеркавання, і канструктыўныя заўвагі магчыма нават будуць улічаныя. Но я абсолютно перакананы, что не будзе так, як у Кореі. Усё ж таки у нас дрэнная, але іншая сітуацыя, і паралелі тут, мне падаецца, не зусім дакладныя. Я думаю, што лічбы будуць, і лічбы будуць такія, якія захочуць у чырвоным доме, папера ўсё сцерпіць, але на практыцы думаю, што многія проста не рызыкнуць нават ісці ў працоўныя калектывы з нейкім абмеркаваннем. Ну, туды можна зайсці дзеля галачкі, але паглядзець на твары, і на якіх ужо можа некалькіх месяцаў няма усмешкі, і на гэтым усё ж таки, ведаеце, калі вы спрабуеце нешта прасунуць у краіне ў сітуацыі, калі амаль 4 мільёны людзей жывуць там менш чым за $250 у месяц, так, то вы можете просто атрымаць абсалютна іншую рэакцыю. Мы ўжо ведаем, што нават настаўнікі, якія там яны не былі, калі да іх пайшлі, ну, на Магілёўшыне я бачыў это опісанне, прыйшлі ідэолагі, прапагандысты і пачалі заклікаць пайсці ў выбарчыя камісіі, яны выкацілі свой спіс патрабаванняў. Спачатку зрабіце так, каб у нас было цёпла ў школах, каб мы займаліся навучальным працэсам, а не там нейкімі іншымі функцыямі. Таму гэта ёсць. І я думаю, што арганізаваць рэальны нейкі працэс вось праз палку сёння немагчыма. Можна напісаць любыя лічбы. Можна зрабіць вялікую колькасць рэпартажаў, накіраваўшы прапагандыстаў туды, і яны будуць, ну, як бы, так скажем, рэтушаваць рэчаіснасць. Але вось такого водгука ад людзей быць не можа. Я скажу, што мы сваёй працай, калі пашлі да людзей, нам усё ж таки, нягледзячы на ўсе складанасці, удалося арганізаваць гэты працэс. Я памятаю першы раз, калі мяне дваровы чат запрасіў у Лябяжай, я разлічваў, што там будзе там десятак другі чалавек, якія прыйдуць абмяркоўваць не блокбастер, там, не нейкую цікавую кнігу, а Канстытуцыю. Я убачыў там больш за 200 людзей, якія падрыхтаваліся, і недзе там 1,5 гадзіны мы просто вот, ну, з захапленнем абмяркоўвалі, праводзілі галасаванне, і гэта было рэальна цікава. Але працэс ішоў ад іх, а не ад нас зверху. Вось у Беларусі можна нешта там зрабіць зверху, нейкі дрэнны спектакль, але знізу я абсолютно не чакаю, што да такога праекту, з такой якасці людзі праявяць нейкую цікавасць, і тым больш будуць кідаць у паветра чэпчыкі. Ну что ж, что самое цікавае, абмяркоўваць проект зменаў у Канстытуцыю пачалі ўжо колькі часу таму, і нават у працоўных калектывах праходзілі гэтыя абмеркаванні. Прычым, што самае цікавае, праекта гэтага яшчэ не было, ён быў не апублікаваны, а яго ўжо абмяркоўвалі ў працоўных калектывах. Ну, гэта, знаете, вот паралельная рэчаіснасць, таму как бы нам, напэўна, не з нашым розумам у ёй капацца ў гэтай паралельнай рэчаіснасці. Эйсмонт, Лукашенко
Лукашэнкі, усіх астатніх. Давайте больш так да рэчаіснасці той, якая прапісаная ў гэтым новым праекце лукашэнкаўскай канстытуцыі. Шмат разоў Лукашенко казаў про тое, что у нас тут суперпрэзідэнцкая дзяржава і супер там паўнамоцтвы прапісаныя ў гэтай канстытуцыі 96-го года, напісанай под Лукашенко. Так вось, маўляў, я не магу наступнаму прэзідэнту пакінуць такую звыш канстытуцыю, трэба пісаць новую. Так вось, што ж там у гэтай новай канстытуцыі са звыш паўнамоцтвамі? Новаму Лукашенку што дастанецца з гэтых паўнамоцтваў? Я быў здзіўлены вось тым варыянтам, якія прапанаваны зараз, таму што я чакаў больш такіх разумных крокаў з боку беларускіх прапагандыстаў, тых, каму трэба прадаваць гэты тавар з гнільцой, але яны пайшлі по самому, ну, для мяне это прывабны такі шлях, потому что тое, што прапанавана по якасці, по перспектыве, яно абсолютно непрымальна. І на гэтым фоне наш проект Конституцыі новой Беларусі глядзіцца, ну, просто, ну, неймаверна, як нейкі изумруд там. Ну, так атрымоўваецца. Можна там говорить, что нешта не адпавядае чыімсьці падыходам, але калі параўноўваць вот эти два проекты, то, ну, гэта такая адлегласць, як зямлі да месяца. Вельмі контрастна і радыкальныя адрозненні. І ў значнай ступені яны аблягчаюць нашу задачу вот на сённяшні дзень. Калі мы говорим про канструкцыю, і это самое галоўнае, захоўваецца звышпрэзідэнцкая форма кіравання, суперпрэзідэнцкая рэспубліка. Ні на крок ад гэтага Лукашенко не адышоў, і усе прынцыповыя базавыя палажэнні, якія зацвярджаюць нават не прэзідэнцкую форму кіравання, а супер гіперпрэзідэнцтва, яны засталіся ў абноўленым праекце лукавай канстытуцыі. І гэта, відаць, самае галоўнае. Трэба добавить, што новаўвядзенні, якія там з'явіліся, яны таксама вызываюць больш пытанняў, чым адказаў. Ну, напрыклад, закладзена трохузроўневая канструкцыя таго, што некаторыя называюць парламентам. У нас да палаты прадстаўнікоў і Савета Рэспублікі добавілася надбудова у выглядзе усебеларускага народнага сходу. І такого нідзе няма ў свеце, нават у тым жа Іране. Там все-таки двухузроўняў ёсць парламент і ёсць там супольнасць аятол, якія там у значнай ступені бяруць на сябе частку парламенцкіх паўнамоцтваў. А у нас вось такая складаная канструкцыя. І вось тут пытанне, а як людзі мусяць ставіцца да гэтага? Да 110 депутатаў дармаедаў, якія сядзяць у палаце прадстаўнікоў, прабачце за такі народны выраз, там падаецца 68 так званых сенатараў, яшчэ добавляюць 1200 дэлегатаў. І ўсе яны сядзяць на карку беларуса, падаткаплацельшчыка, і як да гэтага людзі будуць ставіцца. Пры гэтым паўнамоцтвы Лукашенко просто перакладвае з адной кішэні ў другой. Ну, я ўжо не гавару пра артыкул 144, які наогул стварае правовую магчымасць, каб прэзідэнт быў яшчэ і кіраўніком усебеларускага народнага сходу. Ну, мало таго, што Лукашенко па абноўленай лукавай канстытуцыі застаецца кіраўніком дзяржавы, кіраўніком выканаўчай улады, то ён стварыў сабе яшчэ магчымасць і быць кіраўніком часткі таго, што мы называем парламенцкай канструкцыі усебеларускага народнага сходу. Адзін у трох тварах. Ну, вот ці гэтага чакалі, ну, так скажем, некаторыя ліберальныя прыхільнікі Александра Лукашенко, калі можна іх так назваць. Ці можна гэта прадаць нават таму ж Крамлю? Мне падаецца, што там у Москве таксама чакалі не такой канструкцыі і не такога пераразмеркавання уладных паўнамоцтваў. Ну, яшчэ адзін прыклад такі канкрэтны. Лукашенко быццам бы выкрэслівае ад прэзідэнта магчымасць ўплываць на некаторыя кадравыя пытанні. Цэнтральная выбарчая камісія, Конституцыйны суд, Верховны суд, і перадае куды гэта? Перадае у
Усебеларускі народны сход. І зноў жа вяртаемся да таго самага артыкула, і ён жа можа і быць гэтым кіраўніком усебеларускага народнага сходу. Да таго, калі мы сабе пазначым, што Лукашенко ж не з нуля это ўсё будуе, ужо ёсць сістэма, якая адладжана і яна працуе. І паўсюль Лукашенко расставіў сваіх людзей, якія залежныя ад яго, якія на павадку ў яго. Яны на яго абслугоўванні, яны як той шпіц умка толькі на двух нагах, калі камусь ён дазваляе на стол свой схадзіць, а камусьці на руках патрымаць. Таму калі мы говорим, што нейкія функцыі там перададзены куды у Савет Рэспублікі, то гэта азначае, што это не нейкаму Савету Рэспублікі, куды нехта там выбірае нейкіх сваіх прадстаўнікоў. Гэта ён перадае каму? Спадарыні Качановай. А хто такая Качанова? Бліжэйшая хаўрусніца Александра Лукашенко. Таму вот эта конструкция, яна застаецца, няма прынцыпу падзелу уладаў, гэта вертыкаль улады застаецца. З'яўляюцца нейкія дзіўныя надбудовы, як трохузроўневы так званы фейкавы парламент, і мы бачым перакладанне паўнамоцтва з адной кішэні ў другую, альбо пераход этих функцый з аднаго кабінета там на другім паверсе у кабінет на трэці паверх. Людзям, грамадзянам, падаткаплацельшчыкам 0,0. Спадар Анатоль, а ці ўсё ж таки прапісана у гэтай новай канстытуцыі, што сябе ўяўляе гэты так званы ВНС? Дарэчы, мне вельмі спадабалася, як расшыфраваў гэтую абрэвіатуру Дзяніс Дудзінскі. Верныя і надзейныя сабутыльнікі. Вось это ўсё ж таки будуць там верныя і надзейныя сабутыльнікі, ці прадугледжана магчымасць, што туды будуць неяк трапляць сапраўды прадстаўнікі народа? Якім чынам народ можа трапіць сёння ў дэпутацкі корпус? Ён можа трапіць ці не? Вось колькі на сённяшні дзень апазіцыйных дэпутатаў па ўсёй Беларусі? 0,0. Апошнія выбарчыя кампаніі яны прайшлі па такім сцэнарыі, што там не засталося ніводнага чалавека з нейкім сваім бачаннем сітуацыі. Таму народ і да гэтага не пускалі ва ўладу. А з каго будуць складацца усебеларускі народны сход? З гэтых самых дэпутатаў там палаты, мясцовых дэпутатаў, грамадзянскай супольнасці. А хто такая грамадзянская супольнасць? На сённяшні дзень хто там? Нават прозвішча не ўзгадаю. Васкрасенскі там і астатнія. Гэта тыя ж самыя людзі, якія выконваюць пэўныя функцыі, заданні там альбо сілавых структураў, альбо там Александра Лукашенко, і не больш таго. Грамадзянская супольнасць на сённяшні дзень яна альбо выдаўлена ў эміграцыю, альбо у яе няма юрыдычнай рэгістрацыі. Гэта азначае, што нейкіх правых магчымасцей кудысьці трапіць не існуе. Так што чаканне, што туды нехта трапіць і выйдзе, будзе бударажыць сходы усе беларускія, не прыходзіцца чакаць. Да таго ж, на всякі выпадак. Лукашенко, ён аўтар апошняга тэксту, ён зараз носьбіт вялікай колькасці страхаў і фобій, што ён прапісаў яшчэ прэзідыум усебеларускага народнага сходу. Это на всякі выпадак. Калі раптам нешта там адбылося і нейкая там невялічкая кучка там узбунтавалася, то ў прынцыпе ўсе паўнамоцтвы яны сканцэнтраваныя ў прэзідыуму усебеларускага народнага схода. А астатняе гэта такая табуретка, якую трэба там раз у колькі часу паставіць на сцэне, і не больш таго. Вось яна стаіць, закончыўся спектакль, занавес і ўсё, раз'язджайся да хаты. Магчыма, дадуць па скураным партфелі і бутэльцы масандры. Я на пачатку нашай размовы адзначыў, што Канстытуцыя 96-го года гэта была Канстытуцыя, напісаная пад Лукашэнку. Ці можам мы сказаць, што і Канстытуцыя 21-го, ці 22-го, паколькі рэферэндум будзе ў 22-м годзе, гэта таксама будзе Канстытуцыя выключна пад Лукашэнку? Безумоўна. Безумоўна, таму што на словах казалі, што будуць пісаць Конституцию, а на самой справе написали инструкцию по утрыманию улады.
Наколькі ўсё ж таки там усё прапісана, гэтае атрыманне ўлады, гэтая перадача, пераход улады ці перакладванне ўлады з адной кішэні ў другую, вось гэтыя там пераходныя перыяды, ўсё астатняе? Не, конечно, там можна знайсці шмат недарэчнасцей, недасказанасцей. Гэта ёсць, тому што нават у тэксце у адным месцы тыя, хто будуць засядаць у Усебеларускім народным сходзе, называюцца дэлегатамі, а там потым дэпутатамі, і незразумела, хто пра каго ідзе размова, потому што, здаецца, дэпутаты гэта ў палаце, а дэлегаты гэта тут. І такая неразберыха ўзнікае. Гэта азначае, што документ ўсё ж такі сыры, і гэта вот нейкая апошняя версія, якую там Лукашенко як напісаў, так яе і падаюць. І там шмат пытанняў узнікае, напрыклад, можна ствараць такія сітуацыі патавыя, калі не прапісаныя працэдуры, на сённяшні дзень не прапісаны, яны ствараюць невырашанасць. А што будзе, калі не адбудзецца тое ці іншае дзеянне? Нема гэтага дакладнай прапісанасці ў праекце Канстытуцыі. Мне падаецца, што да апошняга Лукашенко ўсё ж такі думаў, што яму удасца пазбегнуць вось гэтага рэферэндуму, і калі ўжо атрымалася, што не, і такая якасць гэтага прадукта з гнільцой. Вы сказалі, што наўрад ці атрымаецца прадаць гэтую рэформу як беларусам, так тым больш захаду і нават Расіі. І што на ваш погляд, якая будзе рэакцыя Расіі на гэта? Можа іх задаволіць? Мне падаецца, што перад Крамлём і Пуціным ўсё ж такі стаіць адна праблема, пакуль невырашальная. І гэта праблема называецца таксічнасць Александра Лукашэнкі, якога яны мусяць падтрымоўваць. А падтрымоўваючы таксічнага Лукашэнка, яны забіраюць гэтую таксічнасць на сябе. І гэта прыводзіць да таго, што, згодна, калі верыць сацыялагічным апытанням, якое злілі ў самой Расіі, рейтинг Путіна і популярнага замежнага палітыка меншы, чым Ангела Меркель. Таму вось гэта штурхае ўсё ж такі Крамлю да таго, каб шукаць нейкі мяккі варыянт сыхода Лукашэнкі з палітычнага Алімпу. І калі там адпраўляць яго не ў растоўскую піўную, дзе там, як кажуць, калі-нікалі бачаць Януковіча, то дзесьці вось у тое месца, дзе зараз знаходзіцца спадар Назарбаев. Але Лукашенко не хоча ні туды пакуль і не сюды. Ён хоча закансерваваць за сабой магчымасць, як кажуць там, да сініх рук трымацца за гэтую уладу. Тут ёсць праблема. Таму што, некаторыя гавораць, Пуціну абсалютна ўсё роўна, што там думаюць беларусы. Гэта не так. Таму што я думаю, што ёсць досвед Крыма. Усё ж такі трэба разумець, што значная частка жыхароў Крыма сімпатыі ставіліся да Расіі, і гэта стварала больш такія мягкія наступствы для гэтай агрэсіі. Ведаеце, калі народ маўчыць ці недастаткова супраціўляецца, а ў значнай ступені ківае галавой, ці людзі, які пражываюць на гэтай тэрыторыі, то, канешне, агрэсару ў гэтай сітуацыі значна лягчэй. Вось з беларусамі тут якраз праблема, і гэтыя тренды заставляюць, прымушаюць Кремль шукаць нейкія інструменты. Конституцыйная рэформа гэта была адна з задумак усё ж такі Пуціна, а не Александра Лукашэнкі, які разумее, што сам рэферэндум яму асабіста абсалютна нічога не дадае. Ні легітымнасці, таму што ўсё закансервавалася, і лагеры з аднаго боку лагер, і з другога яны такія маналітныя, не жалезабетонныя, але маналітныя. Пакуль я не бачу нейкіх ідэяў, нейкае ноу-хау, каб зламаць эту расстаноўку сіл, якая на сённяшні дзень існуе. І таму прадаць што ён можа? Прадаць толькі, падаецца, артыкул 18. Гэта адказ Беларусі ад нават у нейкай перспектывы быць нейтральнай краінай і без'ядзернай. Гэты артыкул цалкам, канешне, для вушэй Пуціна, для Крамля. Але ці будзе гэта дастаткова? На мой погляд, не, таму што для іх усё ж такі было вельмі важна, каб нейкі транзіт пакрыху быў запушчаны, і яны бачылі гэтыя перспектывы нейкі час, калі Александр Лукашенко ўсё ж такі адыдзе ў цень.
Шмат казалі про тое, что Лукашенко вельмі боится той ситуации, калі ну вот ён будзе не пры ўладзе з той ці іншай нагоды, ну уже можа там гады там пройдуць ужо там па ўзросце, па здароўю адыдзе, што ўсё адно дойдзе до того, что яму былыя злачынствы прыгадаюць. Гэты варыянт канстытуцыі дае яму гарантыю бяспекі? Ну, тое, што Лукашенко сам піша для сябе, ён дае нейкую, можа, такую асалоду такого моманту. Это псіхалагічны фактор, это можна сябе цешыць гэтым. Але ж для таго, каб мець гарантыі, Александр Лукашенко мусіў бы зрабіць наступнае. Першае, правесці рэферэндум па крытэрах міжнародных, якія вызначаюць, што такое рэферэндум, як ён можа быць праведзены, запрасіўшы сюды міжнародных наглядальнікаў і уставіўшы ў бюлетень, акрамя лукавай канстытуцыі, праект канстытуцыі новай Беларусі. І калі б гэта было падлічана і так людзі прагаласавалі, гэта ёсць гарантыя для Лукашэнкі. У тым ліку для таго артыкула, дзе ён прапісаў для сябе вось гэтую самую бяспеку. А вось па тым сцэнарыі, па тых лекалах, які ён збіраецца праводзіць рэферэндум, яму ніхто не дасць, і это просто кавалачак паперы. Дарэчы, такі вось момант, на які я жартам звярнуў увагу, там у гэтым новым праекце прапісана, што удзельнічаць, прэтэндаваць на пасаду прэзідэнта паводле гэтай новай канстытуцыі не змогуць людзі, якія мелі замежнае грамадзянства, і нават калі яны мелі часовую від на жыхарства. Гэта сапраўды вось пагроза шмат для каго з людзей з палітычнымі амбіцыямі вось гэты артыкул? Я думаю, што праз такую рэдакцыю Лукашенко якраз вызначыў сваю асабістую праблему, якая яго існуе. Праблема для яго вот тыя людзі, якія зараз за мяжой, якіх ён выдаў, якіх ён прымусіў пакінуць радзіму. Яны праблема, а не гэта праблема не для тых людзей, якія сёння за межамі краіны. Таму што у нармальнай сітуацыі разумны чалавек, ён жа разумее, чаму і пры якіх абставінах гэта было прынята і чаму людзі мушаны былі з'ехаць там ад турмы, а можа і ад забойства з Беларусі. Так што тут усё якраз наадварот. Гэта не клопат для тых, хто за мяжой, а гэта тая праблема, якая хвалюе Лукашенко, якую ён абазначае праз рэдакцыю вот гэтага артыкула лукавай канстытуцыі. Спадар Анатоль, давайте зазірнем у крыху будучыню, ну, можа быць, тую будучыню, якую чакае значная колькасць беларусаў, калі улада будзе змяняцца. Але вось ёсць такая канстытуцыя, яна там пасля гэтага рэферэндума, але была ухваленая, зацверджаная, і вось яна ёсць. Дзейнічае, не дзейнічае, тут ужо іншае пытанне, але яна ёсць. І паводле гэтай канстытуцыі, як змогуць дзейнічаць новыя улады? Там яны змогуць нешта рабіць у абыход прапісаных там нормаў, у абыход тым паўнамоцтвам, якія нададзеныя таму ж самому усебеларускаму народнаму сходу будуць і гэтак далей. Ці давядзецца пачынаць з нейкага парушэння закона і дзейнічаць во блага, як кажуць, але з парушэннямі прапісаных у гэтай канстытуцыі нормаў? Я думаю, хвалявацца не трэба, ніякіх змен на наступны дзень пасля рэферэндума, ну, хіба ж толькі людзі паўстануць і скажуць катэгарычна не, і гэта можа справакаваць нейкія выхады на вуліцу. Я не кажу про вот там на наступны дзень. Ну, прайшоў час, прайшоў год. У 2023 годзе сітуацыя складаецца так, што ну вот яна, новая Беларусь, новая ўлада гэтая адыходзіць, але вот канстытуцыя гэта ёсць прынятая ў 22 годзе. Не, прабачце, ну і якая легітымнасць гэтага праекта канстытуцыі? Было заяўлена, і Святлана Ціхановская вельмі выразна пра гэта гаварыла, што пасля жніўня мінулага года ўсё, што прымае, падпісвае Лукашенко і яго атачэнне з пункту гледжання легітымнасці 0,0, юридически ничтожна.
Так что з гэтага мы і зыходзім, што не толькі гэты праект Канстытуцыі, але і ўсё заканадаўства, якое было прынята, якое скіравана была супраць людзей, грамадзянаў, яно не мае легітымнасці. І гэта адчыняе, кажуць, дзверы для новай улады. Нам трэба думаць пра транзіт, якім чынам прымаць праект Канстытуцыі новай Беларусі. Абсалютна перакананы, што мала таго, каб змяніліся прозвішчы людзей, якія сёння каля улады, вельмі важна змяніць сістэму. Таму што Канстытуцыя — гэта ў значнай ступені сістэма, якая вызначае правіла, па якіх жыве 9 мільёнаў 350 тысяч грамадзянаў Беларусі. Таксама і законы, якія прыняты ў дапаўненне і развіццё Канстытуцыі. Таму тут трэба змясціць акцэнты, што нашы прыярытэты. Нашы прыярытэты не думаць, як выконваць Канстытуцыю, якую, прабачце, не зусім адэкватныя людзі, скажам мякка, людзі хворыя на уладу прынялі зноў жа для сябе, пад сябе, толькі дзеля таго, каб утрымаць незаконна уладу. Спадар Анатоль, я вярнуся да тэмы задаволіць Расію ці не задаволіць гэты праект. Вот наши гледачы падказваюць адзін цікавы аспект. Шмат казалі пра тое, што маўляў, Расіі трэба гэты рэферэндум, змены ў Канстытуцыі для таго, каб тут нейкім чынам змянілася палітычнае жыццё, каб тут нейкія свае палітычныя праекты у выглядзе партый прарасійскіх і астатніх ўсё прасоўваць і гэтак далей. Так вось, паводле Канстытуцыі гэтай новай у складзе Усебеларускага народнага схода будуць прадстаўнікі, як вы адзначалі, грамадзянскай супольнасці і дэпутаты мясцовых саветаў. Паводле выбарчага заканадаўства, якое зараз ёсць, у мясцовыя саветы могуць балатавацца і станавіцца дэпутатамі мясцовых саветаў грамадзяне Расійскай Федэрацыі. Грамадзяне Расійскай Федэрацыі могуць быць сябрамі і ўзначальваць нейкія там грамадзянскія ініцыятывы і супольнасці. Вось вам канкрэтна магчымасць грамадзянам Расіі стаць дэлегатамі, дэпутатамі гэтага УНС-у. І вось магчымасць там Расіі свае інтарэсы нейкім чынам адстойваць ці прасоўваць. Это не тая гульня і не тыя стаўкі, конечно ж. Это такая дзірачка, праз якую прапаўзе, колькі там, 1, 2, хай 10 чалавек. А іх 1200, а яшчэ ёсць прэзідыум. А яшчэ на месцы будуць мясцовыя кадэбісты і іншыя сілавікі вызначаць, каго адабраць. Так просто не адбудзецца. Не ўсе ж дэпутаты мясцовых саветаў аўтаматычна становяцца дэлегатамі Усебеларускага народнага сходу. Это яшчэ некалькі сітаў, праз якія трэба прайсці. Таму што нават калі гэта людзі, якія там з піетэтам глядзяць у бок Расіі, але яны ўсё роўна пройдуць праз некалькі сітаў, якія будзе расстаўляць Александр Лукашенко. Таму, падкрэслю, гэта дзірачка, праз якую можна прапаўсці. Але гэта не тая сітуацыя, якую, я думаю, чакалі расіяне, каб быў парламент з нейкай магчымасцю там выбараў, і ў гэты парламент завесці там 1-2 палітычныя сілы, моцныя, з добрым там фінансаваннем, і праз гэта ўплываць на сваю прысутнасць у Беларусі. Гэта ўсё ж такі іншы маштаб плану. Глядзіце, вот мы там часам смяяліся, што Лукашенко сваімі гэтымі фальсіфікацыямі і ўсім астатніх падчас прэзідэнцкіх выбараў давёў сітуацыю да таго, што можна ўжо ўвогуле прэзідэнцкія выбары адмяніць, і ўсё там, калі трэба, то перапрызначаць сябе кожны раз, а можна і нават і адмяніць гэтае прызначэнне. Зараз, калі ён перасядзе у крэсла кіраўніка прэзідыума гэтага народнага сходу, атрымліваецца, вось яно і ёсць гэтая сітуацыя. Ведаеце, ситуация может быть больше анекдотичная. Я уже говорил, что Лукашенко может застаться и президентом, и сесть в кресло кіраўніка Усебеларускага народнага схода, и может, значит, застаться и кіраўніком державы, и кіраўніком фактично выканаўчай улады. Это все может быть. Але на сегодняшний день вот эти посады, яны мало что значаць. Мало что значаць. И я абсолютно перекананы, что покуль ничего принципово не меняется. И
гэтак жа калі нічога не зменіцца, калі людзі не падымуцца і сваёй выключнай большасцю не заставіць гэтую уладу свісці, то зноў жа пелетон аўтамабіляў з лукашэнкаўскім мерседесам будзе ездзіць па вуліцы, незалежна ад таго, у якім крэсле ён будзе сядзець. І дзе б ён не сядзеў, на яго на гэтыя сходкі будуць прыходзіць і прэм'ер-міністр, там, і кіраўнік Всебеларускага народнага сходу, там, і старшыня Конституцыйнага суда, і гэтак так. Таму што у нас персаналісцкая ўлада, якая заточана пад одну персону. І гэта персона трымае усіх астатніх на сваім утрыманні матэрыяльным, на кампрамаце, на запалохванні, на страху. І гэта будзе працягвацца, пакуль існуе вот эта вертыкаль улады, пакуль не працуе прынцып падзелу улады, пакуль у нас застаюцца аддзеламі адміністрацыі Лукашэнкі судовая сістэма, палата прадстаўнікоў. Не чакайце ніякіх зменаў. Усё, што гэта робіцца, гэта не дзеля пераменаў, нават не дзеля імітацыі, толькі для аднаго, каб і далей утрымоўваць уладу. Гэта стратэгічная мэта, на якую працуе Александр Лукашенко. Яго хвалюе ў гэтай сітуацыі толькі адно, каб, не дай Бог, раптам што-нибудь не здарылася і ў людзей не прорвал. Ну, гэта можа быць, я ўжо говорю пра там эканамічныя чыннікі, таму што пагаршэнне сітуацыю і матэрыяльнага стану людзей, яно павялічваецца. Ну, калі 4 мільёны грамадзянаў, прабачце, там, жывуць на 500 рублей у месяц, там, так, ці крышку болей. Ну, гэта вот выклік для улады. Таму референдум это будзе праводзіцца, ну, так скажем, на фоне аўтазака, вялікай колькасці сілавікоў з распаўсюдам страху. Мэта толькі адна, як хутчэй бы гэта правесці. Каб Карпенко выскачыў там на тэлевізію, агучыў там свае 72%, якія быццам бы прагаласавалі там за прапанову Лукашенко, і ўсё, і далей зноў жа пусціць аўтазакі, міліцыянтаў, каб людзі пасля гэтага зноў не выйшлі на вуліцу. Перажывуць, яны лічаць, што яны пераможцы. Ну, але выглядае на тое, што плануе ён прапісанымі там гэтымі паўнамоцтвамі, тэрмінамі і гэтак далей яшчэ як мінімум колькі там 12-13 гадоў на кіруючай пасадзе быць. Ну так, фактычна Лукашенко прапануе абнуліць прэзідэнцтва, так што гэтыя два тэрміны тут, я думаю, што мы пачуем яшчэ, як пляскаюць прапагандысты і піараць вось гэты пункт, але гэты пункт якраз жа зноў не ёсць нейкая дэманстрацыя пераменаў. Гэта такі прагматычны падыход. Вот я до 25-го хацеў бы дасядзець, а пасля яшчэ, ну, захаваць за сабой перспектыву на 10 гадоў. Конечно, гэта мроя, якая для Лукашэнкі так і застанецца мрояй, ніколі гэтага не будзе, абсалютна перакананы ў гэтым, але тым не менш планы яго менавіта такія. Дзякуй вялікі. Ну вось што нам прапануюць у якасці новай канстытуцыі. Ці пагодзімся мы, ці не пагодзімся. Ну, я не ведаю, праўда, у гэтых умовах ці залежыць што-небудзь ад беларусаў. Спадзяюся, што залежыць. Дзякуй вялікі. Анатоль Лябедзька, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Праз 20 хвілінаў пагаворым пра фінансы і эканоміку з Вадзімам Іосубам. Далучайцеся.